Виктору Лукашенку спаўняецца 50 гадоў. Можно его поздравить, да? Што тата падорыць на юбілей свайму старэйшаму сыну. На 30годдзе сына Лукашенко падарыў яму пасаду, на якой віце ўзяў пад кантроль усіх сілавікоў у краіне. У него и так должность, дай бог каждому, приличная, помощник по национальной безопасности. Старэйшы сын Лукашэнкі найбагацейшы чалавек Беларусі. Получилось сконцентрировать и силы, и средства, и финансовые средства получилось. Лукашенко падарыў Віктору сваю пасаду прэзідэнта Нацыянальнага алімпійскага камітэту на мінулы юбілей сына. 5 гадоў таму Лукашенко падарыў сыну яшчэ і генеральскае званне. Бацька ўжо прыдумаў, як зрабіць сыну галоўны падарунак – перадаць прэзідэнцтва. Паводле змененага Лукашэнкам заканадаўства, у выпадку сыходу прэзідэнта пераняць рэальную ўладу ў краіне зможа старшыня прэзідыуму усебеларускага народнага сходу. Ці падорыць Лукашенка Віктору на заўтрашні дзень народзінаў шчаслівы білет у прэзідыум, а пасля і прэзідэнцтва мы пабачым 18 снежня, калі мае адбыцца паседжанне УНС. Именно в канун Нового года, в Новый год, любое желание исполняется. Надо просто очень захотеть.